Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Сёння юныя, цікаўныя, таленавітыя правяраюць свае веды па-беларуску. Ну і вядома, капітаны, вам слова. Анастасія, вітаю вас! Добрый день! Наша команда зовется «Меньшухи гимназисты», потому что мы пришли из 10-й гимназии города Минска. Меня зовут Анастасия, и я захопляюсь вывучением белорусской мовы и литературы. Со мной еще не мои сябры и одноклассники Михась и Олеся. Добрый день. Добрый день. Дзякуй вам, шаноўныя меншукі гімназісты. Я, вядома, жадаю вам перамогі. Ну і давайте слухаць капітана другой команды. Даниил, слово вам. Добрый день, я Даниил Кривицкий, я представляю команду «Пялёсткі». Чаму менавіта пялёсткі, я вам адкажу. Потому что пялёсткі – гэта частка кветак, а дзеці – гэта непасрэдна кветкі зямлі. І вось мы, 3 пялёсткі, робім вялікую кветку нашай 46-й гімназіі імя Блеза Паскаля. Мы любім вандраваць па краіне, якая завецца родная мова, і зараз мы вывучаем яе ў нашай 46-й гімназіі. І мы спадзяёмся, што і далей будзем працягваць вывучэнне роднай мовы і папаўняць лексічны запас. Мы любім родную мову. Дзякуй вам, шаноўныя капітаны, Анастасія, Даниил, за цудоўнае прадстаўленне сваіх каманд. І я абедзвім камандам жадаю перамогі. Шаноўныя гульцы, каб спрэчныя моманты не завялі нас у моўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Прывітанне шаноўным гульцам на нашай чарговай гульні-віктарыне. Рады бачыць зноў вас вось тут у нас. Прывітанне і вам, паважаныя тэлегледачы, усім, хто зноў і зноў долучаецца да нашай перадачы. Удзельнікам віктарыны зычу трапных адказаў, як паасобку, так і ў камандзе разам. Перадачы поспеху, удачы. Няхай роднае слова гучыць адмыслова. Шчыры дзякуй вам, шаноўны Святаслаў. Мы пачынаем і наш першы этап прыгадваем. На этапе прыгадваем, гульцы шукаюць адказы на слайд пытання. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. У гульцоў 5 секунд на роздум і падказка, схема слова і 1 ці 2 літары ў ёй. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі радасны сігнал. Няправільны адказ будзе пазначаны крыху інакш. Каманда, што адкажа правільна першай, атрымае ва ўзнагароду 2 балы. Такім чынам прыгадваем, што гэта. І першым быў Даниил. Буду адказваць я, і я лічу, што гэта полымя. Сапраўды, так, полымя, апладысменты, малайцы. Увага, руку на кнопку. Наступны слайд. І зноў Даниил. Даниил, хто на гэты раз? На гэты раз у нашай камандзе адкажа Вольга. Наша команда лічыць, што на слайдзе яблык. Увага! Наступны слайд. І зноў Даниил. Як жа гэтага чалавека назваць? На гэты раз будзе адказваць Мікіта. Мы лічым, што гэта музыка. Малайчына. Так. Увага! Наступны слайд. Малайчына Настя. На гэты раз меншукі гімназісты, менавіта ў іх ёсць 5 секунд. Настя, хто будзе адказваць? А адказваць будзе Михась. Мы лічым, што гэта зубраня. Гэта правільны адказ. Вельмі добра, малайцы. Шаноўныя, а вось у наступным заданні малюнка вы не ўбачыце, але літары будуць перад вамі. Пастаўце іх у належным парадку і назавіце слова.
За правильный отказ 2 баллы. Возьмите подказку, заробите только 1. Команды отказывают по чарзе и на кнопку не натискают. Увага, первое слово для команды Менчукоў-гімназістаў. Ваши літары. Настя, вы так хутка вырашылі. А хто ж будзе адказваць? Адказваць будзе Алеся. Мы параіліся і вырашылі, што гэта свята. Выключно, малайцы. Наступное слово и задание для цудоўнай команды «Пялёсткі». Ваши літары на экране. Даніил, хто адкажа? На гэты раз адкажа Мікіта. Мікіта, слухаем вас уважліва. Мы лічым, што гэта лыжак. Мікіта трошки паспяшаўся, не лыжак, а лыжка. Вось гэтае слово было зашифравана. Нічога страшнага, калі ласка, не сумуйце, усё у вас наперадзе. Выдатна, каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы 6 і 4. Гэта толькі пачатак. Ну а зараз пераходзім да наступнай гульні, перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны гульцы будуць перакладаць сказы з рускай мовы на беларускую. Удзельнік адной каманды будзе супрацьстаяць удзельніку другой. Кожны правільны адказ 2 балы. Ну а першымі за перамогу паспрачаюцца Олеся и Олечка. Я почему-то немного волнуюсь. Первая была Ольга. Калі ласка. Я чамусьці крыху хвалююся. Докладный отказ, аплодисменты. Шановные капитаны, ваша гульня, вы разумеете. Не теряйте надежды на лучшее. Малайчына Настя, менавіта яна была першая. Насточка справілася? Так. Ну, давай спрабаваць, калі ласка. Не губляйте надеи на лепшее. Выдатно. Аплодисменты капитану. Ну и хлопцы, мужчинская гульня. Михась и Микита. У меня появляется к вам много вопросов. Михась был первый. У мяне з'яўляецца да вас шмат пытанняў. Гэта правильный отказ, малайчынка. Пакуль подлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паузу и послухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, разминка прайшла паспяхова, гульня набірае ход, і пакуль усё добра. Справляецеся і са слайдамі, і з крыжаванкамі, і сказы не выклікалі цяжкасцей. Яны сёння не складаныя. Не забывайцеся на сінонімы. Дзе слова трохі, трошкі, там і крыху з націскам на апошнім складзе. Можна казаць, што з'яўляецца шмат пытанняў, а таксама правільна, калі паўстае ці напрошваецца. А апошні сказ можна было перакласці яшчэ і гэтак. Спадзявайцеся на лепшае. Як заўсёды дзякуем вам, шановны Святаслав, за карысную інфармацыю. Падводзім вынік гульні ў пераклад. У нас пакуль нічыя 8-8. Ну, а наперадзе эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс слоў рэдкаўжывальных і не толькі. З 3 варыянтаў, якія прапануюць нашы памочнікі, вы мусіце выбраць правільны. Зробіце гэта, залічце на рахунак каманды 3 балы. Не атрымаецца? Свой варыянт адказу паспрабуе даць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Пачынае каманда з меншай колькасцю балаў, аднак у нас нічыя. І я прапаную, каб зараз гульню пачаў быццам бы спачатку Даніил. Вы згодны, Настя? Так. І каманда згодна, так? Так. Даніил, першае слово вам. Слово «вочап». Што яно абазначае? Вочап – гэта абгароджаная пляцоўка для спаборніцтваў. Шост з калодзежным вядром. Апора для чалавека з хворымі нагамі. Такім
чынам, Данііл, хто будзе адказваць? Адказваць будзе Вольга. Волечка, слухаем вас. Наша каманда вырашыла, што вотчап – гэта абгароджаная пляцоўка для спаборніцтва. Ну, шкада, нічога страшнага. А давайте спытаем у каманды Мінчукі-гімназісты, што яны вырашылі. Настя, хто адкажа? Адкажу я. Мы лічым, што вотчап – гэта шост з калодзежным вядром. Сапраўды так вам удалося падхапіць 2 балы. Ну, цяпер слова вам. Слова зябліва. Зябліва гэта узаранае з восені поле. Ліпкая лекавая маса. Крышталікі інею ў паветры. Настачка, скажы, калі ласка, хто адкажа? Адкажа Міхась. Зябліва гэта узаранае з восені поля. І гэта правільны адказ, малайчына. Цяпер у вас прыметнікі. Слова для цудоўнай каманды пялёсткі. Слова пахватны. Пахватны гэта той, які імкнецца да асабістай выгады. Стройны, мускулісты. Зручны для карыстання, лёгкі. Скажыце, калі ласка, ці ёсць у вас версія? Да, у нас ёсць версія, і адказваць буду я. Мы лічым, што пахватны – гэта зручны для карыстання, лёгкі. Не ўдалося вас заблытаць нашым рэдактарам, малайцы выключна. Такое цікавае слова для каманды Мінчукі-гімназісты. Таксама прыметнік які? Звадлівы. Звадлівы гэта ласкавы, пяшчотны. Які дагаджае, падлізваецца. Схільны да сварак і склок. Пять секунд прайшлі. Настачка, якое ваше рашэнне? Адказваць будзе Алеся. Мы вырашылі, што звадлівы гэта схілены да сварак і склок. Ну, немагчыма збіць гэтую каманду. Цудоўна, правільны адказ. Наступнае слова для пялёстачкаў. Слова прыгожае. Жалейка. Жалейка – гэта прылада для паліву раслін. Дудачка з раструбам. Чалавек, які па жыцці шкадуе людзей. Даніл, якое ваше рашэнне? Мы вырашылі, што адказваць будзе Мікіта. Мікіта, вас слухаем. Мы лічым, што жалейка – гэта дудачка з раструбам. Малайцы! Наступнае слово для мінчукоў-гімназістаў. Слово весніцы. Весніцы гэта пляцоўка з прыступкамі перад хатай. Вароты ў двор або ў поле. Створкі, якімі закрываюць вокны. Анастасія, па вашых шчаслівых усмешках я разумею, што вы ведаеце адказ. Мы параліся і вырашылі, што адказваць будзе Міхась. Весніцы – гэта створкі, якімі закрываюць вокны. Шкада. Ну так бывае. Нічога страшнага. Даніл, хто паспрабуе ад вас? Адказаць паспрабую я, і я лічу, што весніцы – гэта вароты ў двор або ў поле. Гэта дакладны адказ. Удалося вам падхапіць 2 балы. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю гэтую магчымасць і нагадаю гледачам, што тыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды «Пялёсткі» 16 ачкоў. У каманды «Мінчукі-гімназісты» таксама 16 балаў. Мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс, але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой пакуль менш ачкоў. А ў нас такіх няма. У нас вельмі роўная гульня. Таму мая прапанова па чарзе. Цяпер каманда Мінчукі-гімназісты.
6 канвертаў, Настачка, вы зараз убачыце. У іх 6 выразаў. Які канверт вы бераце? Мы вырашылі, што будзе канверт 3. Трэці канверт, калі ласка, нам адкрыйце. Браць ногі ў рукі. Добра. Даніл, шаноўны, толькі 5 канвертаў. Засталося любы, акрамя трэцяга. Мы выбираем 5-й конверт. 5-й, калі ласка. Пачытаем, што ў ім. Вытягиваться ў нітку. Шаноўныя капітаны, запішыце вашы выразы і паслухайце, што трэба зрабіць. У вас на роздум будзе 30 секунд. І за гэты час вам трэба падрыхтаваць 3 адказы. Адказ на першае пытанне, што абазначае ваш выраз. Адказ на другое пытанне – гэта сказ, які вы складзяце з вашым выразам. Адказ на трэцяе пытанне – гэта сінонім з беларускай або адпаведнік з рускай. Гэта значыць фразеалагізм з такім жа або прыкладна такім жа значэннем. Зразумела заданне? Зразумела, працуйце. Я бачу, што каманды падрыхтаваліся. Дзеці шчаслівыя, усміхаюцца. Гэта значыць, яны ўсё ведаюць. Нашы гледачы могуць нават і не сумнявацца ў гэтым. Міхась, вам пачынаць, які выраз у вас быў? Мы вырашылі, што браць ногі ў рукі гэта азначае уцякаць. Гэта правільны адказ. Малайцы, вельмі добра вырашылі. Уцякаць, хутка пакідаць месца падзей. Дзякуй вам, шаноўная каманда Пялёсткі, за падтрымку каманды. Можна гучней паапладзіраваць? Так. 3 балы Міхась ужо паклаў у скарбонку сваёй каманды. Працягвайце, Насця. Мы склалі такі сказ. Вораг браў ногі ў рукі і нават не азіраўся назад. Так бег, што і не азіраўся назад. Вельмі добра, малайцы, залічана. Яшчэ 3 балы вашы. Ну і ўрэшце Алеся. У яе таксама адказная задача. Падабраць сінонім з беларускай або адпаведнік з рускай, калі ласка. Мы выбралі адпаведнік з рускай мовы са всех ног. Малайчына, гэта правільны адказ. Я толькі дадам, так, дзякуй. Я толькі дадам, беларусы скажуць. Даваць драла, даваць лататы, расіяне добавяць, задаваць стрикача і сматываць удачкі. Дзякуй вам за адказ. 9 балаў у гэтым конкурсе зарабіла цудоўная каманда Мінчукі-гімназісты. Малайцы. Такім чынам адказвае каманда Пялёсткі. Пачынайце, Даніл. Мы лічым, што выцягвацца ў нітку – гэта рабіць усё магчымае, каб дабіцца свайго. Малайчына, гэта вельмі дакладны адказ. Рабіць амаль немагчымае, каб дасягнуць мэты. Дзякуй вам, дзякуй. 3 балы вы ўжо зарабілі. Працягвайце, калі ласка, Мікіта. Прыклад яго ўжывання. Каб атрымаць 10, ён быў гатовы выцягнуцца ў нітку. Дзякуй вам, малайчына, цудоўны сказ з адценнем школьнага жыцця. Ну і Олечка, калі ласка. Мы выбралі рускі выраз-адпаведнік, гэта кроў ізнесу. Малайчына. Дакладна, яшчэ 3 балы вашы. Вылузвацца са скуры. Зямлю грызці, скажуць беларусы, а расіяне разаб'юцца в доску, но сделают. Згодны? Згодны, малайцы. Дзякуй вам вялікі, пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік, карысная інфармацыя Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Паважаныя гульцы, цікавыя сёння выразы трапіліся вам, і вы з імі добра справіліся. Можа, і не выцягваліся ў нітку, каб дабіцца перамогі, бо гэта ўжо занадта, і ў дошку не разбіваліся, сінонім да выраза, але вынікі паказваеце годныя. А фразеалагізм «браць ногі ў рукі» вельмі цікавы са свайго паходжання. Мяркуюць, што ён звязаны са словазлучэннем «браць боты на плечы». У тым сэнсе, што чалавек, калі пагражала небяспека, разуваўся, каб лягчэй было ўцякаць. Адсюль і значэнне выразу.
А да яго жа яшчэ і безліч сакавітых сінонімаў. Даваць драла, драпака, лататы, цягу, стракача, а яшчэ зматваць вудачкі, падмазваць пяткі і шмат-шмат іншых. А я зычу вам поспеху ў апошнім конкурсе. На рахунку каманд 25 і 25 ачкоў. Ну а мы пераходзім да наступнага этапу. Цытуем. Задача гульцоў у апошнім конкурсе з назвай «Цытуем» простая – працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. У паэтычным заданні па магчымасці назваць аўтара. Пачынае каманда, што набрала меншую колькасць балаў, но у нас такой няма. І па традыцыі, скажыце мне, цяпер Даніла пачынае, так? Да. І каманда «Пялёсткі». Ну што ж, шаноўныя, увага на экран, слухаем песню. Каб любить Беларусь нашу милую, трэба ў розных краях побывать. Разумею цяпер, чаму звыраю. Жураўлі на палесе ляцяць. Выключна, выключна. Вы яшчэ і спяваеце, Даніл. Як прыемна гэта чуць, малайчына. Песня «Журавлі на палесе ляцяць», словы Алеся Ставера, музыка Ігора Лучанка. Ну а выконваў Пётр Елфімаў, а ў нашай гульні Даніл Крывіцкі. Апладысменты. Малайчына. Хвалюецца каманда Мінчукі-гімназісты. Для вас музычнае заданне. Як сама царыца в золотой короне, дзе яна ў вяночку паміж спелых гоня. З каласкоў вяночак маладосці светка, на ёй зіхаціцца. А вам трэба працягнуць радок? Як у садзе кветка. У нас сёння гуляюць вакалісты малайцы. Гэта песня «Жняя», музыка Романа Козырава, словы Янкі Купалы, дарэчы. Ну а выконвалі песняры, вы гэта і самі ведаеце. Цяпер паэтычнае заданне. Спачатку для цудоўнай каманды «Пялёсткі». Шапталі яго сенажаць і дуброва. Людзьмі перачутае, некаму новае, адзінае, дзіўнае, светлае слова. Кахаю, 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 люблю беларускаму краю. Даніл, трэба адказваць. Адказваць будзе Мікіта. Кахаю, люблю беларускаму краю, бясконца я слова люблю паўтараю. Выключна, малайчына. Верш «Роднае слово». Хто яго напісаў, трэба адказаць. Даніл, ці ёсць у вас варыянт? У нас няма варыянтаў. Шкада. Так роўна ідзяце, ну нічога страшнага. Давайте спытаем у каманды Мінчукі-гімназісты. Мы параіліся і вырашылі, што гэта Данута Бичель. Гэта правільны адказ, малайчына. Ну, а цяпер ваше паэтычнае заданне. На купале там птушка садзіцца пяе. У Піліпаўку воўк нема вые. Сонца днём распускае там косы свае. Ну што ж, вельмі адказны момант. Працягваць верш будзе каманда Мінчукі-гімназісты. Насця, хто гэта зробіць? Зробіць гэта Міхась. Сонце днем распускае там косы свае, ноччу ж зоркі глядзяць залатыя. Ночкай зоры глядзяць залатыя, залічана, малайцы. Анастасія, вам трэба назваць аўтара. Насця, хто прапануе імя аўтара? Адкажа Алеся. Мы вырашылі, што гэты твор напісаў Якуб Колас.
Якуб Колас, давайте спытаем у Даниила, что думае команда Пялёсткі. Адказваць на гэты раз будзе Мікіта. Мы лічым, што гэта Янка Купала. Гэта сапраўды Янка Купала. Малайчына. Тэлегульня завяршаецца. Сёння ў нас нічыя 33-33. Хай у вас, паважаныя ўдзельнікі, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Ну а каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадач для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Траценко. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.